Вёска Шаўрым Воранаўскага района у сярэдзіне 19 стагоддзя, вёска ў Радзунскай воласці Лідскага павета Віленскай губерні, уладанне нарбутаў. Дзесьці на гэтым полі знаходзіўся маёнтак нарбутаў. Менавіта ў гэтым маёнтку Тэадор Нарбут напісаў шматтомную працу «Старажытную гісторыю літоўскага народу». У 1863 годзе у Польшчы, Беларусі і Літве пачалося паўстанне супраць царызму, актыўным удзельнікам якога стаў сын Тэадора Нарбута, Людвік. За спачуванне паўстанню і непасрэдны ўдзел у ім быў сасланы ў Вільню, дзе і памёр. Маёнтак быў разбураны і зямля пасыпана соллю. Неабходна адзначыць, што ўся сям'я Тэадора Нарбута прыняла актыўны ўдзел у гэтым паўстанні, а маёнтак Шаўры з'яўляўся базай паўстанцкага атрада Людовіка Нарбута. Пахаваны Тэадор Нарбут каля касцёла ў вёсцы Нача. У вёсцы Шаўры захаваліся сямейныя пахаванні нарбутаў. На гэтых могілках устаноўлены памятны знак паўстанцам 1863 года. Вёска Нача Воранаўскага района. Касцёл Успення Прасвятой Дзевы Марыі ў цэнтры вёскі Нача, пабудаваны ў 1910-е гады з цэгл. Каля касцёла пахаваны вядомы вучоны ў галіне прыродазнаўства, доктар багаслоўя Юндзел і гісторык, археолаг, этнограф, краязнаўца, ваенны інжынер Тэадор Нарбут. Недалёка адначы знаходзіцца радавая капліца Шукевіча. Шукевіч – пачынальнік навуковай археалогіі на заходніх землях Беларусі. Займаўся даследаваннямі ў сельскагаспадарчай вытворчасці, потым навуковай працай у галіне археалогіі, этнаграфіі, краязнаўства, антрапалогіі. Гісторыка-краязнаўчы музей Нацкага вучэбна-педагагічнага комплексу. Музей адкрыты ў 2006 годзе. Колькасць экспанатаў фонда 331, у тым ліку асноўнага фонду 173. У асноўным яны закранаюць 3 выставы: этнаграфічны куток і «Няхай пакаленні помняць» і «Славутыя людзі». Экспанаты сабраны як падчас этнаграфічнай міні-экспедыцыі ў вёску Пузелі, так і прынесеныя навучэнцамі і педагогамі вучэбнай установы. Гарадскі пасёлак Радунь Воранаўскага района, яўрэйскія могілкі. У пасёлку Радунь вясной 1942 года было створана яўрэйскае гета. У радунскім гета 10 мая 1942 года было забіта 2130 чалавек, з якіх 850 жыхары Радуні. 37 чалавек удалося збегчы. Музей ледавіковых валуноў, валуны крутых дарог мінуўшчыны. У экспазіцыі музея налічваецца 33 унікальныя ледавіковыя валуны, якія маюць навуковую, гістарычную, культурную і эстэтычную каштоўнасць. Музей валуноў адкрыты ў 2014 годзе. Агульная плошча музея 1 гектар. Музей пабудаваны з 4 зон. Кожная з іх адлюстроўвае адну з асаблівасцей ледавіковых валуноў і дазваляе сабраць на дадзеным участку каштоўныя або характэрныя паасобнікі такіх камянёў. Гісторыка-краязнаўчы музей дзяржаўнай установы адукацыі Радунская сярэдняя школа. Заснавальнік і кіраўнік музея з 1985 года Іван Іванович Вясенка. У 1998 годзе музею было прысвоена ганаровае званне «Народны». Званне было пацверджана ў 2005 і 2012 годах. Музей знаходзіцца ў будынку школы і займае плошчу 132 квадратныя метры. Мае 3 экспазіцыйныя залы. 2 па гісторыі дасавецкага перыяду, 3 па гісторыі савецкага грамадства.